Экспозіцыя разгарнулася ў архіве музея літаратуры і мастацтва. Тут можна пабачыць арыгіналы выданняў Міхася Ленькова. На некаторых можна нават прыкмеціць асабісты подпіс творцы, напрыклад, у кнізе «Векапомныя дні». Пра Міхася Ленькова можна казаць вельмі доўга, таму што гэты чалавек даволі вялікую роль адыгрываў у літаратуры, напрыклад, і ў грамадскай дзейнасці 20-го стагоддзя на Беларусі. Аднак, калі мы прыгадваем пра Міхася Ленькова, трэба сказаць, што гэта яшчэ постаць, якая адлюстроўвае свой час. На паліцах раскладзены лісты, якія пісалі да Міхася Ленькова. Сярод іх зварот вучняў 7-го класа да пісьменніка, разважанні настаўніцы пра беларускую літаратуру або словы Васіля Быкава, дзе ён прызнаецца, што з самага дзяцінства чытаў і любіў творы Ленькова. У яго ёсць цудоўны твор, які быў выдадзены ў 1937 годзе. І сёння, калі, напрыклад, спытаць, што, чым знакаміты Міхась Ленькоў, мы ў першую чаргу прыгадваем гэты твор, гэта «Мікока паравоз». Апавяданне, якое ў тым ліку адлюстроўвае яго частковае дзяцінства. І ён справа ў тым, што быў сынам чыгуначніка, нарадзіўся на тэрыторыі Віцебскай вобласці, але большую частку з дзяцінства свайго правёў на паўднёвым усходзе Беларусі. Там, дзе праходзіла чыгунка, яго бацька быў чыгуначнікам. Суадносна яны жылі на спецыяльнай там каліне, стары вагон быў, менавіта ён там правёў сваё дзяцінства. Аднымі з самых цікавых рэчаў, якія захоўваюцца ў архіве, з'яўляюцца дзённікі Міхася Ленькова. Менавіта ў іх пісьменнік рабіў свае запісы.